У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. У справедливости з'явлюся перед обличчям Твоим, Пане, насычуся, коли открыется хвала Твоя. Сегодня уже суббота вечер, але 15-я звичайная неделя уже, як адзначаем традыцыйна і молімся вечарам, калі хто не можа прыйсці заўтра, бо і калі мы прыходзім да Пана Бога, калі мы знаходзім да яго час, тады і ён нас выслухаць. А святая імша адпраўляецца ў наступнай інтэнцыі за памерлых Рэгіны, Івана, Юзефы, Ігнацего, Алёнзы, Веронікі, Леоніда, Валянціны, Ядвігі, Юзефа. Просім для іх валадарства нябеснага. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Пан Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Молим Тебя, благословляем Тебя, кланяемся Тебе, прославляем Тебя, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, вычел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми молитві нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі, молиться. Амин. Молимся. Боже, Ты блукаючым показываешь святло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу, да поможи усім християнам откинуть стоя, что супярэчыць іхняй веры, да імкнуцца до того, до чаго Ты іх паклікаў, праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечныя. Амин.
Читання книги пророка Амоса. У тыя дні Амасія, святар з Бетеля, сказаў Амосу: «Празорца, ідзі ўцікай у зямлю Юды, там еш хлеб і там прароч, а ў Бетелі больш не прароч, бо ён святыня караля і дом каралеўскі». Адказваючы, Амос сказаў Амасію: «Я не пророк і не сын пророка, бо я пастух і збіральнік сікамораў. Але пан забраў мяне ад авечак і сказаў мне пан: ідзі, пророч народу майму Ізраэлю». Гэта Слова Божае. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухай, что говорить Пан Бог. Ён спокою пішає народу і святим своїм. Сапраўды Його спаўленне блізкае для тых, хто Яго боится. І слава Божия буде жить на нашей землі. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность состринутся разом, справедливость и спокой поцелуются. Верность вырасти с земли, а справедливость будет позирать с небеса. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Пан одорить нас счастьем, а земля наша дасть свой плод. Справедливость пойдет перед ним и поставить на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читання другого послання святого апостола Павла до Ефесцев. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословлением на небесах, бо Ён выбрал нас у Им перед створением свету, каб мы были святыми и беззаганными перед Им у любови. Ён предвызначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, паводле уподобання своей волі, дзеля хвалы своей прославленной ласки, якою Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У ім мы маем адкупленне Ягонаю крывёю, дараванне правінаў паводле багацця ласкі Ягонай, якое шчодра адарыў нас ва ўсялякай мудрасці і разуменні, дазволіўшы нам пазнаць таямніцу сваёй волі, паводле свайго упадабання, якое раней паклаў у ім для спаўнення паўнаты часу, каб аб'яднаць усё ў Хрысце, тое, што на небе і на зямлі. У ім мы былі выбраны і прадвызначаны згодна з намерам таго, хто ўсё здзяйсняе паводле пастанаўлення волі сваёй, каб мы, якія раней спадзяваліся на Хрыста, былі для хвалы Ягонай славы. У ім і вы, калі пачулі слова праўды, добрую навіну пра збаўленне вашае і паверылі ў Яго, былі пазначаныя пячаткаю абяцанага Духа Святога, які ёсць задаткам нашай спадчыны дзеля адкуплення Ягонага набытку, для хвалы Ягонай велічы. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нехай Отец нашего Пана Иисуса Христа просветлить очи нашего
Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус покликав 12 і почав висилати їх по двоє. І дав йому ладу над нечистими духами. І наказав їм не брати у дорогу нічого, а проша тільки кія, ні хліба, ні торби, ні меді у поясі, але обуватися у сандалі і не пронать двох вопроток. І сказав їм, коли де войдете у дом, заставайтеся там, покуль не вийдете оттуль. І коли в які місце не приймуть вас і не будуть слухати вас, то виходячи оттуль, обтрасите пил, что под ногами вашими, деля сведчення супротив их. И пойшовши, они проповедовали покаяние и выгоняли шмат демонов, и шмат хворых намашивали олеем и вылечивали. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Слово Евангелие с глазу наших жертв. Присядьте, коли ласка. Як это прыгожа Єсус Христос, які быў з апостолам, якія яшчэ не былі до конца падрыхтаваныя да місійнай дзейнасці, бо толькі распачалі, бо толькі некалькі гадоў былі разам з ім. Ён дае ім канкрэтныя ўказоўкі, што яны павінны робіць, як рабіць. Ужо не толькі тэарэтычна вучыў, паказваў, але практычна накіраваў іх праз нейкі час, чым яны будуць займацца. Што найцікавей, Бог паверыў чалавеку, якім не быў падрыхтаваны. Апосталаў па двух выслаў. Це значыць, яшчэ той чи іншы апостал не прадаў яго, не адрокся, але ўжо падрыхтоўваў. Калі ён паверыў чалавеку, то чаму мы, людзі, не заўсёды давяраем і верым у Бога? Тут нават паказвае тое, што і мы папросту павінны паверыць у саміх сябе. Калі ён адных накіроўваў, напэўна, іх апанаваў страх. Ну куды яны павядуць, што будуць рабіць? Бо заўсёды з Jesусом Христом больш такія пэўныя. Як чалавек не раз прыходзіць здаваць на права, пакуль ездзіць з інструктарам, чуецца сябе так больш-менш камфортна. Але разумею, што праз некалькі тыдняў чи месяцаў будзе гэта робіць сам, уже ніхто не будзе падказваць. Так ён тут прытармазіць, тут включы лева, права, светафор, прытармажвай, а тут сам уже чалавек павінен рабіць. І напэўна, праз нейкі час перажываць такі свой асабісты стрэс. Так і было і з вучнямі Ісуса Христа. Што іх чакаюць, што будзе, чым гэта скончыцца. Уже няма гэтай такой падтрымкі канкрэтнай. І тут ўжо в жыццё входзіць такія духоўныя справы. Яны павінны яму даверыцца. То, што ім кажа, і як кажа гэта чыніць. Чы яны пачулі, чы не, але аднака зрабілі гэты крок і пайшлі, і так як ужо чуем у Евангеліі, уже нават сведчылі пра яго. Напэўна, набраліся моцы, напэўна, уже не быў страх, панаванне такое было над самім сабою, упэўненыя былі. Гэтаму, глядзіце, гэта такая ёсць практыка хрысціянскага жыцця. Ну, бо не раз чалавек не ведае, што робіць, альбо можа гэтага не заўважыць, альбо трактуюць гэта іначай. Што апосталы канкрэтна рабілі? Ну, рабілі дабро людзям. І тут таксама пытанне, а як мы робім нашым бліжнім дабро, як мы іх трактуем, чи мы умеем гэта чыніць і рабіць, чи мы ведаем, як гэта рабіць. Ну, бо так, пачуем Слова Божае, пачытаем штосьці, ну, цяпер вельмі інтэлігентныя, шмат чаго ведаем, але на самой справе пэўных рэчы можам не ўсведамляць сабе. І не раз нам выдаецца, што мы чалавеку робім дабро, а на самой справе выходзіць зло. Нам толькі мы ж хацелі для яго як налепей. Чаго ён мяне не зразумеў, не пачуў і не хоча слухаць, а яшчэ і пасварыўся. Не раз мы можам так бачыць іншага. Ну, напрыклад, каб я цяпер зыходзіў тут з гэтых сходаў, спатыкаюся і падаю. Што вы робіце? Хутчэй, што вы робіце? Дабіваеце мяне?
Что робіце? Что дапамагаць? Падысці і падняцца. Я цяпер задаў гэтае пытанне, я прызнаюся, я вас справацыраваў. Я ведаў, што вы так будете адказваць. Калі б я схадзіў бы, напрыклад, спатыкаюся, падаю і ламаю пазваночнік, а вы падыходзіце, паможам встаць. Чым гэта бы скончылася? Смерць на месцу. Вот так называется гэта. А вы ж хацелі добро зрабіць, дапамагчы. Яшчэ больш бы забілі бы. І не раз чалавек над гэтымі момантамі павінен задумацца, як мы чынім добро, чи оно такое паважнае, чи умеем гэта рабіць і чыніць. Як іншым людзям прадастаўляем інфармацыю. Ну, бо кожны з нас не раз хоча чуць тое, што яму выдаецца. Напэўна, я б 10 раз сказаў бы тое самае, але маглі бы людзі перайграць. Нет, он той меў на мыслі, а штосьці там іншага. І не раз, калі мы не ведаем, пэўна, ёсць людзі, у якіх можам запытацца, параіцца. Ну, бо не заўсёды павінны штосьці до конца так это знаць, бо праз усё наше жыццё мы вучымся і напэўна, дапускаем шмат памылкаў, але гэта можна накіроўваць. І калі мы чуем тую іншую інфармацыю, то заўсёды на розныя тэматы можам гэта пачытаць, паглядзець, узвесіць за і проці, і тады зробіць нейкае мненне. Бо калі ёсць розныя непаразуменні, я б цяпер падышоў бы да пані, не бойцеся, я не падыду, напрыклад, на вушка бы сказаў бы нейкі выраз, ну штосьці сказаў бы, напрыклад, так, Езус паклікаў 12 і пачаў высылаць іх падвое. Шыпнуў бы, каб вы не чулі. І сказаў бы, перадайце следующему, только шыпні. Ведаеце, што да апошняга чалавека бы дашло? Бздуры. Ввогуле б не тое, што было, што кожны пачаў бы дзесьці не дачул, бо шопатам сказаць. А каб на штосьці іншаму сказаць, уже прыдумаў бы, ввогуле б іншы выраз бы пайшоў. Ввогуле б зупэўна іншая бы сітуацыя была. Так не раз мы чуем, чи не ведаем, і можем так, не правіраючы, быць таким заблуканым і памыляцца, так само в справах веры. Поэтому, калі да Езуса Христа звяртаемся, не можем такі быць, як капрысныя дзеці, вымагаць ад яго толькі. Вот калі ты мне не зробіш, я ў цябе верыць не буду. Калі ты для мяне чаму ты для мяне не робіш? Не раз мы можем так сябе паступаць, ну так як дзеці, капрыснічаць. Але Езус Христос, вучыўшы людзей, таксама ставіў розныя вымаганні, каб яны на самой справе навярталіся, каб яны навучыліся паважаць адзін аднаго, а яшчэ больш любіць гэта бескарысна. Гэта вельмі важна. І таксама Езус Христос, ходзячы з апосталамі, ён па-рознаму захоўваў. Не раз мог прыкрыкнуць на іх, нават в некаторых справах яны баяліся яго запытацца яшчэ раз, бо невядома, як он можа адрэагоўваць. Але гэта таксама ёсць навука Святога Пісання, якое нам паказваюць духоўнае жыццё. Гэтаму мы не раз прыходзім да касцёла, некаторыя кожную нядзелю, некаторым як удаецца сітуацыйная справа. Паглядзіце, як Езус Христос прыгожа навяртаў людзей, яшчэ якіх людзей. Ну вот, цяпер мы знаходзімся на святой імшы. Гэта спатканне з Езусам Христом, спатканне з Богом. Конкретнае. Так вот, не может быть таго, што, як некаторыя людзі кажуць, я не раз па тэлебачанню пагляджу, па радыё паслухаю, а можа сёння не хочацца ісці. Тут і канкрэтная сустрэча. Ну, так як бы чалавек, калі не ходзіць да касцёла, а ён кажа, я веруючы, сам в сэрцу веру, навошта мне ісці да касцёла. Таксама, як
якби люди би цілувалися через шибу. Ну, бачать, але не ті емоції. І калі так чалавек прыходзіць, павінен атрымаць гэтыя пазітыўныя эмоцыі. Ну бо у чым заключаецца не раз любоў, сапраўдная любоў. Калі людзі любяць друг друга, якая бы не была жыццёвая сітуацыя, якія бы занятыя не былі, заўсёды минутку знойдуць адзін другому смс напісаць. Чи позвонить. Якія бы не былі бы занятыя. І не было бы для іх апраўдання. А мы не раз сябе ўсправедляем, апраўдуем, чи можам, ці хочам. Ну, значит, пока яшчэ не тым, можа, кірунку ідём. Значит, просім чагосьці такого земскага, матэрыяльнага, але прасіць павінны веры. Марыя Магдалена чулі? Вот кім яна была? Кім была Марыя Магдалена? Святая уже Мария Магдалена. О, як сказала, так сказала. Вот поглядите, Мария Магдалена пришла на споткание до Иисуса Христа, как девушка с пониженной социальной ответственностью, ушла как святая. А мы раз приходим на споткание с Иисусом Христом, неверующие, и как фарисеи, и уходим как фарисеи. Не раз не доходить. Але так на самой справе патрэбен нам час. Як дал час Єсус Христос апостолам. І яны навярнуліся, они 100% былі перакананыя, што ён з мёртвых паўстаў і праўдзівы. І мы праз усё наше жыццё вучымся. Не заўсёды да нас штосьці можа дайці цяпер, але тая ці іншая інфармацыя троху пазней мы пачынаем разумець. Поэтому так як Єсус Христос даверыў апостол миссию, так само Иисус Христос доверяет и нам. То нехай кожен з нас так само поступает и со ширым сердцем довериться Ему. Амин. Вызнаем нашу веру в одиного Бога, да Бога Отца, кому мы вызнали нашу веру, с довером знесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, каб ён аддана показывал свету сапраўдны сэнс Христового вучення. Тебе просим. Молимся за святого Отца, а таксама за ўсіх біскупаў прэзбітэраў, каб Бог освячаў і умацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелия. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашалі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Тебе просим.
Молимся за тих, хто не приймає Христа, каб яны поверили у Його і знайшли у Його навчанні відкази на питання, які їх непокоять. Тебе просим. Молимся за тих, хто опинився у тяжкому матеріальному ці духовному становищі, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай свяцейшай ахвяры, каб сённяшняя сустрэча з Христом наполнила нас радостью и супокоем. Тебе просим. Молимся за наших близких померлых, Регины Ивана, Юзефа, Игнацегу, Алензы, Вероники, Леонида, Валентины, Ядвиги Юзефа, каб обмыты кровью Иисуса Христа, яны могли увести у брам Царства Небесного. Тебе просим. Пане Боже, выслухай наши молитвы и просьбы, які живеш и владариш на веки вечные. Наші гори прибігу Божа, що складає на алтар тобі. Сірий на ці пані просі, а дари любою, хай душа тобою живі. Дай познать нам волю Твою, хочем жить поводле слов Твоих. Нестепимый был мизерный морды, тем без Тебя блукаем, шлях нам освяти. Молитесь, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего костела, перемяни их у духовный посилок для Твоих верных, каб приймаючи його не взростали у святості, праз Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим гору серце, сносим и добро. подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святойче Всемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывой святыні Духа Святога, дзеля хвалы Твоей бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у ім'я Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцую Духа Святога Ты ўсё оживляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос у вас скрозь,
и спаслал на апостола Духа Святого. Праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які наказаў нам здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престол хвали. Пане, успамінаючы збаўчу муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскресенне і небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэту жывую святую ахвяру. Зглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго к ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам, адным Духам у Христе. Няхай ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвеншай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Со слугою Твоим папам нашим Франциском, біскупом нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духовенством і усім народом Тобой откупленым. Будь милостивы да просьбы ў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. У добры ойче ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр, і усіх, хто ў ласцы Твоей адышоў з гэтага свету. Милостиво прымі ў валадарства Твоё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам милосердності Твоєї,
каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсці збаўцы нашага Езуса Христа. Твою владарство и мощь и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить Его спокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокой нам wszystkim. Спокой Тобі. Баранку Божий, ягаки береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, ягаки береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, ягаки береш на себе грахи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, стойки бяре на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, как ты вошел в меня, але скажи только слово. Продивная хвала, могутность добрыня, владара, что створив сусвіт, принизившийся мир и остался для всех нас, такий малый, як гостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди,
Дякуєм тобі, погані, алілуя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за світло і сутішені. Дякуєм тобі, погані, алілуя. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, погані, алілуя. Молимся. Умацаваныя Твоими дарами просим Тебя, Боже, каб дякуючы удзелу ў гэтым сакраменце, нас зрастаў плён збаўлення праз Христа Пана нашага. Аминь. Аб'явы душпастэрскія на 15-й звычайны тыдзень. 15 ліпеня панядзелак, успамін святога Бонавентуры, біскупа і доктора Касцю. Что микрофон? Это так... Кто-то меня не слухает. 16 ліпеня ў аўторак на свяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. Свята ў нашай ружы маці, Божай шкаплернай. Члены ружы будуць аднаўляць свае абяцанні Божай маці падчас святой імшы а 19 гадзіне. Калі хто мае намер даручыць сябе пад апеку маці Божай шкаплернай і праняць святы шкаплер, можа гэта зрабіць падчас паездкі у Гадахай у наступныя выхадныя. Як это получается? Во вторник о 19-й. Добре. А, так хто не хоче тут, тот в Годахой, да? Ситуація. У кого нема магчымасці здзейсніць пілігрымку ў Гадахай, абрад прыняцця шкаплера будзе праведзены 16 ліпеня ў аўторак пасля святой імшы о 19 гадзіне. Інфармацыя пра шкаплер ёсць на дошцы, аб'яву пры ўваходзе ў касцёл. Не, там что-то... То есть я могу еще раз, если... Понедельник, среду и пятницу святая мша у 9 гадзіне, у аўторак, четверг у 19, у субботу у 9 и 19 гадзіне, у нядзелю у 11 и 18. Перед вечерней святой мшой о 17 гадзіне пачнецца адарацца на свяцейшага сакраменту, падчас якой моладзь нашай парафіі правядзе набажэнства. Запрашаем, будзе вельмі цікава. У нядзелю адседзе мша ў 7:45, у Жацереве ў 9:15, а ў Новым Смержні ў 13:00. Выказваем шчырую ўдзячнасць за ахвяраванне на працы па добраўпарадкаванні касцёла. У панядзелак неабходна выдаць 3500 рублёў майстру на закуп матэрыялу для вітража ў алтары. Калі ласка, ахвяруйцеся. У ларку яшчэ ёсць 6-й нумар часопіса Аве Марыя, у якім змешчаны парадак інтранізацыі на свяцейшага сэрца Езуса ў сямі. Набывайце гэты часопіс, каб ведаць, як праходзіць інтранізацыя, таму што падчас пастырскіх наведванняў будзем прысвячаць сем'і Найсвятейшаму сэрцу Езуса. Ёсць таксама і часопіс «Наша вера». Купляйце, калі ласка, гэта ўсё для вас. На сённяшні дзень і наступныя дні нашага жыцця прыміце Божае благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в упокое Христа. Дякуем Пану Богу.
Божцю